Прывітанне! Я Саша Бабкова і гэта рубрика «Мова з дома», у якой мы тлумачым распаўсюджаныя памылкі ў беларускай мове і вучымся размаўляць правільна. У спасылке – спасылцы, у фізіке – фізіцы. Як правільна? Для беларускай мовы не характэрныя мяккія заднеязычныя гукі – г, к, х. Многія з такіх слоў запазычныя і нават не падпадаюць пад закон акання, якання. Герой, кефір, а не ярой і кефір. Пры скланенні слоў, у якіх у канцы ёсць г, к, х, кшталту рука, мозг, гарох, узнікаюць цяжкасці і нярэдкія памылкі. Проста запомніце, што ў канцы беларускага слова пры скланенні не павінна быць спалучэнне е, ке, хе. Яны замяняюцца на зе, цы, цэ, се, ху. Трывога – трывозе, мозг – у мозгу, гутарка – у гутарцы, фізіка – фізіцы, спасылка – спасылцы, страха – страсе, гарох – у гароху. Канчаткі назоўнікаў на г, к, х таксама залежаць ад націску. Пад націскам словы на к ужываюцца з канчаткам э, а не пад націскам з канчаткам ы. Пралка – пралцы, сеялка – сеялцы, але шчака – шчацэ, дачка – дачцэ.